Возле хаты. Гора, слёз, як вады ў Дняпры. Недзе ў стайні расце жарабятка, недзе ў пушчы мацнеюць дубы. Што гэта? Это тыя, што былі да нас. Это мы. Это нашы нашчадкі. 40 жыццяў. А ты 41. Як гэта? 40 доўгіх чалавечых жыццяў ляжыць паміж табою і ім. І кожны з іх нёс свой цяжар, і цяжар станавіўся мацнейшым. Будуць тыя, для каго ён стане нястерпным. Малю Бога, каб гэта быў не ты. Бачыш, гэты маладзік, гэта снег, а гэтыя калматыя хрысцінкі каласы. Хто будзе жаць, аб гэтым маўчаць гады і маўчаць стагоддзі. Падумай аб гэтым, сыне, або проста памаўчы. Што гэта? Гэта магільня нашага роду, роду Загорскіх. Калісьці, напэўна, мы маглі быць вялікімі, але не здолелі. Наша палітычнае быццё скончылася. У нас толькі магілы, курганы на беразе Дняпра, капцы на сялянскіх могілках. Твая і мая магільня, сыне. Мая магільня? Так, сыне. Бачыш, тут яшчэ ёсць пустыя нішы. Вось ніша старога вежы, а гэта мая. Праз 100 год гэта пакладуць табе пад галаву. А цяпер паўтарай за мной. Добра. Я прыйшоў да вас. Я прыйшоў да вас. У мяне няма нічога, акрамя вас. У мяне няма нічога, акрамя вас. У мяне няма нічога, акрамя магіл, У мяне бо няма я ваш нічога, сын. акрамя магіл, бо я ваш сын. Я клянуся любіць вас. Я клянуся любіць вас. Я клянуся абараняць Я вашыя клянуся магілы, абараняць нават калі вашы мая магілы, магіла будзе нават далёка калі ад мая вас. магіла будзе далёка ад вас. Бо я ўсё адно буду тут, Бо я ўсё адно разам буду з вамі. тут, разам з Бо вамі. мяне нельга аддзяліць Бо ад мяне вас. нельга аддзяліць ад вас. Пакуль не скончыцца жывот людскі на зямлі. Амэн. Амэн. Княжацкі сын Александр Загорскі, сын Георгія, унук Данілы, праўнук Акіма і прапраўнук Пятра, ты пастрыгаешся днесь у падлеткі, як гэтага загадваюць звычаі гэтай зямлі. З гэтай хвіліны памятай, князь, душа твая належыць толькі Богу і гэтым палям. Шабля ваяводзе справядлівай вайны, жыццё усім добрым людзям, сэрца каханым, але гонар і чэсць яны належаць толькі табе і больш нікому. Шановныя панове, на свята з нагоды пастрыжэння ў мужы Александра Загорскага, княжескага сына, продолжаюць прыбываць паважаныя госці. Пан Мнішак і пані Мнішак. Граф Микита Хаданский, графиня Альшпета Хаданская. Пан Иван Таркайлов, панский брат Тодор Таркайлов. дачкой і Мурынам. Трымай на ножку, чонка. А Віялету пусці, хіба не бачыш, яна патрэбу справіць хоча. А да не суй ты мне сваю руку, што мне? 100 год. І ты тут бачыш. Да не хвалюйся, не рассыплюся нею. Пан Яраслаў Раўбіч, пані Эвеліна Раўбіч і іх дачка Міхаліна. Віцэ-губернатар, іх яснавяльможнасць, пан Ісленьеў і пані Ісленьева. Шановныя панове, сённяшні дзень першы дзень юнацтва майго сына. Таму ў гэты ўрачысты дзень мы павінны весяліцца. Зусім малюсенькія зорачкі. Слухай, а давай зробім, ведаеш? Ведаю. Трэба назваць, дзе гэтыя зоркі. Адной дамо, адной тваё імя, а другой маё. І гэта будзе наша таямніца. І нашы імёны будуць вечныя, як тыя зоры, назаўсёды. Заўсёды, заўсёды. Нават праз тысячу год, калі нас ужо не будзе. Зорка Майка. Зорка Алесь.